Прадпрыемства Велічкавічы Агра ушаноўвае адразу 6000 цяперашняй жнівы. 3 экіпажы, моладзевы экіпаж, які намалацеў сваю дэбютную 1000. Павіншаваць аграрыяў з дасягненнем прыбылі першы намеснік старшыні, начальнік управлення па сельскай гаспадарцы і харчаванні Салігорскага райвыканкама Андрэй Сцельмашенко. Старшыня Салігорскага раённага камітэта Беларускага прафсаюза работнікаў аграпрамысловага комплексу Віктор Зубко, а таксама першы сакратар Салігорскага раённага камітэта грамадскага аб'яднання БРСМ Валерия Таболич. Мне уже не привыкать, работаю я 6-й сезон на комбайне. Практически каждый сезон первые места занимал. Техника не подводит нормально. Первый сезон, который набрали 1000, так на комбайне работаем 3-й сезон. Получали почти нового комбайна. Первая 1000. Можно сказать, я же подрабатываю на лето. Я еще учусь. Решил так подработать. А мероприятие прошло хорошо. Я рад. Подарки хорошие. Поздравили хорошо. Работать хорошо. Коллеги старшие тоже. Все встречают нормально. Иногда с юмором. Все хорошо. На одной волне. Перадавікам падзячныя лісты, памятныя падарункі і грашовыя ўзнагароджанні, у тым ліку ад кіраўнікоў прадпрыемства.